Партнер программы – компания МТС. Якостная и надежная мобильная сувязь по всей Беларуси. Дзень добры, панове! Вёска Карма. Дарэчы, вось у нас на Беларусі населеных пунктаў з такой назоваю вельмі шмат. І вось мы з вами сёння, панове, давайте завітаем у Карму, якая знаходзіцца ў Гомельскай вобласці Добружскага района, Рэспубліка Беларусь. Ветер встреч познакомил нас весной. Нежный поцелуй, я попал в твои сети. Мне сказала, может быть, не могу тебя забыть. Я за ночь с тобой отдам все на свете. Вось мясцовыя жыхары, панове, тут у Карме, кармянцы, кажуць, што калісьці вось тут, на гэтым месцы, дзе зараз вёска, было вялізнае мора. Вялікае мора. Ну, праўда, гэта было даўно. І што калісьці тут, у гэтым моры, магчыма, нават вось якраз тут, над гэтым месцам, дзе я стаю, затануў карабель. Вялізны, кажуць, гэты карабель быў. І вось нос пайшоў на... Шляпа гэтая падае, трошки великоватая. Ну нічога. Ну і нос, кажуць, пайшоў на дно, а зверху засталася толькі карма. І вось карма гэта доўга тырчала яшчэ над гэтым морам. Таму, калі тут з'явілася вёска, яе такі назвалі Карма, бо калі мора высохла, то ж засталіся жыць тыя людзі, якія гэтую гісторыю памяталі. І вось мясцовыя жыхары ўсё гэта пацвярджаюць яшчэ тым, кажуць, што гэта чыстая праўда, бо вось недалёка ад Кармы тут, кажуць, ёсць урочышча, якое завецца Карабельшчына. Зусім магчыма, панове, што ўсё яно так і было, бо чаго на гэтым свеце толькі не бывае. А Карма, яна і сапраўды, панове, яна стаіць на ўзгорку, вось, ля балот і нізін рэчкі з такой цікавай назовай Хорапуть, якая цячэ вось тут недалёка ля Кармы. І вельмі магчыма, панове, што калісь тут і па праўдзе было мора, па якім плавалі вялікія і маленькія караблі. Гульні дзіцячыя рэчка і лес мне упрыгожваюць лепшыя сны. Ва ўспамінах аб мінулым парадзіне сум жыве мроямі светлымі вечнай вясны. Час няўмольна там старыць матуль і успамінамі кліча дзяцей. Дождж і ветер там такі, аж сонца свеціць, як усюль, толькі чамусьці там неба бліжэй. А вось іншыя мясцовыя жыхары тыя кажуць, што мора тут зусім ні пры чым. Што вёска Карма, яна з'явілася вось на старажытным тракце, ну, які ідзе з Гомеля, там на Новазымкаў, на Старадуб, на Бранск, ну, на Расію туды. Ну, і, значыцца, тут, на гэтым тракце, вось, дзе зараз вёска, быў заезджы двор. Ну, гэта, значыцца, дзе можна было спыніцца, пераначаваць, коней накарміць, самім пад'есці. Ну, дык вось расійскія ямшчыкі, дзе з Расіі ехалі сюды вось на Гомель да нас, на Беларусь, дык надта ж, кажуць, любілі адпачываць на гэтым заезджым двары тут. І ўжо яшчэ, кажуць, да гэта заезджа двара яшчэ кіламетраў 100, а яны ўжо коней шлёгае, да чё, Маруська, давай скорее, погоняй! Кормёжка недалёшка, там корма почти задарма, чё давай!
Ну і вось так і называлі гэты заезжы двор, ну, карма, задарма, так і пачалі зваць яго карма. Ну, а калі з'явілася вёска, то і вёску пачалі называць карма. А вось упершыню, панове, у летапісных крыніцах карма ўзгадваецца ў 1560 годзе, як вялікакняжаская ўласнасць, як сяло рэчыцкага павета Мінскага ваяводства, Вялікага княства літоўскага. Ну, а ў 1640 годзе, панове, тут было 5 дымоў, 2 службы, было 4 валы, 4 кані. А вось колькі было такіх калодзежаў, я не ведаю, панове, скажу шчыра, і гісторыкі аб гэтым анічога не кажуць. Але вось гісторыкі, панове, кажуць аб тым, што ў сярэдзіне 18 стагоддзя карма стала уласнасцю Міхала Чартарыйскага, гербу пагоня. Энцыклапедычная даведка. Міхал Фрыдрых Чартарыйскі. Нарадзіўся 26 красавіка 1696 года. Сын Казіміра. Палітычны кіраўнік фаміліі у 1740-70-х годах. З 1724 года по 1752 год канцлер Великого княства Литовского. З 1752 года староста Городенский, Гомельский, Купежский. Прихильник Станислава Ляшчынскага. У 1750-х годах спрабаваў правесці рэформы дзяржаўнага ладу Рэчы Паспалітай, абапіраючыся на падтрымку Расіі і Аўстрыі. Пасля смерці Аўгуста III пад аховай расійскага войска арганізаваў у Вільні генеральную канфедэрацыю Великага княства Літоўскага, скіраваную супраць Радзівіла, пані Каханку, і дамогся яго выгнання з краіны. Аднак Кацярына II, каб не ўзмацняць род Чартарыйскіх, арганізавала ў 1767 годзе Радамскую канфедэрацыю на чале з Радзівілам. Да антырасійскай барскай канфедэрацыі Міхал Чартарыйскі не далучыўся, але выступаў супраць выкарыстання расійскіх войск для яе падаўлення. Удзельнічаў у дэлегацыі, якая падпісала трактат аб прызнанні першага падзелу Рэчы Паспалітай. Першы падзел Рэчы Паспалітай, панове, адбыўся ў 1772 годзе. І вось пасля гэта першую падзелу карма ўвайшла ў склад расійскай імперіі. І тады руская царыца Кацярына II запатрабавала, каб усе жыхары Великага княства Літоўскага, якія апынуліся на тэрыторыі расійскай імперіі, павінны былі прысягнуць ёй на вернасць. Ну і першымі павінны гэта былі зрабіць шляхта і магнаты, канешне. Яна нават выдала такі загад, што калі хто не захоча прысягаць ёй на вернасць, той павінен у 3-месячны срок прадаць свае хаты, свае землі, значыцца, і пакінуць межы расійскай імперіі. А калі хто не паспее за 3 месяцы гэта зрабіць, то ў таго і землі, і хаты будуць канфіскаваны ў расійскую казну. У канцлера Великага княства Літоўскага Міхала Чартарыйскага, канешне, была магчымасць пакінуць вось усе свае маёнткі, якія апынуліся ў расійскай імперіі пасля падзелу Рэчы Паспалітай, за сабою вось. І ўсяго толькі трэба было зрабіць – пакланіцца рускай царыцы і прысягнуць ёй на вернасць. Але вось канцлер ВКЛ Міхал Чартарыйскі гэтага рабіць не стаў. І ўсе гэтыя яго землі адышлі ў расійскую казну на карысць Кацярыны II, у тым ліку і карма. Вось чым цудоўна, панове, сувязь МТС.
А тым, паважанае панства, што куды б вы не пайшлі і не паехалі, у якой вы падарожжа не адправіліся, без сувязі вы там не застанецеся. Ну, калі не забудзьцеся, конечно, свой мабільны телефон МТС. Так што, паважанае панства, калі вы прыедзеце ў Карму, то не хвалюйцеся, без сувязі тут вы не застанецеся. Ну, толькі ж не забудьце, канешне, свой мабільны телефон МТС, таму што мабільная сувязь МТС – гэта надзейная сувязь. І вось, панове, 10 ліпеня 1774 году Кацярына II, вось гэтыя землі, которые яна забрала у Міхала Чартарыйскага, яна перадала свайму палкаводцу, гэтаму, як яго, Петру Румянцаву-Задунайскаму. І вось у Кармы так з'явіўся новы гаспадар. І трэба сказаць, што вось Задунайскі гэты, Румянцаў-Задунайскі, ён Карму атрымаў неяк проста нейкую там забітую вёсачку, богам забытую. Тут, панове, спакон веку жылі вельмі такія заможныя і працавітыя беларусы, якія тут жывуць, дарэчы, і сёння. У 1774 годзе тут, панове, было 108 двароў, у якіх пражывала 854 душы. Вось тут, на речцы Харапуці, тады стаяў млын, была тут і драўляная царква Пакрова Пресвятой Багародзіцы, а на скрайку Кармы тут знаходзілася карчомка, якую тады ўтрымлівала сям'я з 7 яўрэяў. У карчму кармянцы сваю заходзілі на святы, пасля працы, каб расслабіцца, але па абы-якому поваду не ішлі. Народ тут здаўна жыў вельмі працавіты і ў карчме дні не прасіжваў. Недзе ў сярэдзіне 19 стагоддзя у Карме быў ужо 151 двор, і вяскоўцы ўтрымлівалі 260 коней. Гэта амаль на кожен двор прыходзілася па 2 кані. А праз нейкіх 40 гадоў у Карме было ўжо аж 260 двароў і 1764 жыхары. Было валасное праўленне, дзейнічала народнае вучылішча, працаваў хлебазапасны магазин, фельчарскі пункт, аптэка, 2 кузні, 2 цагельні, 2 лаўкі, карчма, 5 ветракоў і праваслаўная царква, якая мела амаль 3000 прыхажан. Калі тут, панове, з'явілася самая першая царква, гэта я не ведаю. Была, правда, тая царква драўляная, кажуць, і асвечана была ў гонар Пакрова Пресвятой Багародзіцы. А вось гэтая, панове, мураваная новая царква, яна з'явілася, мусіць, на тым жа самым месцы у другой палове 19 стагоддзя. Царква пабудаваная у псеўдарускім стылі і асвечана таксама, як і першая у гонар Пакрова Пресвятой Багародзіцы. Очистим себе, братья, от всякие скверны плоти и духа, свящи душ наших, просвети приспебо время, егда жених придет. Вось у гэтай, панове, свята-пакроўскай царкве знаходзяцца мошчы пратаірэя Іана Гашкевіча, які ў 1998 годзе быў кананізаваны і далучаны да ліку святых зямлі беларускай, як Іаан Кармянскі. І вось мошчы Іаана ў зямлі праляжалі 74 гады і засталіся нятленнымі. І вось сюды, каб пакланіцца Іану Кармянскаму, прыязджаюць з розных куткоў не толькі Беларусі, але Расіі і Украіны.
І хто з вірою приходить до мощаў Іоанна Кармянска, той вылечваецца ад розных недугаў. Вось гэта Свято-Пакроўская царква зачынялася толькі адзін раз, калі сюды прыйшлі бальшавікі. І вось у 20-х гадах мінулага стагоддзя яны храм ператварылі ў збожжасховішча. Але вось падчас Другой сусветнай вайны у 1942 годзе немцы вырашылі царкву праваслаўную пераабсталяваць пад лютэранскі храм. І яны сюды прывезлі лютэранскага святара, сабралі людзей і хацелі ўжо рабіць адкрыццё гэтага храму лютэранскага. Але вось калі той святар пачаў маліцца, то вось гэты абраз упаў на галаву гэтага афіцэра, які ўсё задумаў, і рассёк яму брыво. І тады гэты афіцэр сказаў, што Бог не дае благословення, каб тут быў лютэранскі храм. І лютэранскага святара адсюль вывезлі, а прывезлі праваслаўнага святара. І вось з 1942 году гэты храм больш ніколі не зачыняўся. Іоанн Кармянскі, панове, ён жыў не ў карме, а побач з кармой, вось у вёсцы, у кіламетр ад кармы, вось у гэтай вёсцы Агародня, дзе і служыў тут у Свята-Мікалаеўскай царкве. І кажу, што гэта быў вельмі дабрэйшай душы чалавек, што вось ён дапамагаў усім, хто прасіў гэтай помачы ў яго. Вось, кажуць, аднойчы да яго прыйшла ўдава, у якой засталося 5 дзетак, і у якой здохла карова. То Іоанн Кармянскі ёй з хлявавую сваю і аддаў. І вось ён, кажуць, ездзіў у Кіеў, Пячорскія лаўры і ўзяў благаславенне ў старцаў весці манаскі вобраз жыцця. Ён не ўжываў у ежу мяса і заўсёды трымаўся вельмі строгага паста. Бацюшка Іоанн вельмі шмат рабіў для царквы, ён там рабіў і рамонты розныя. Ён будаваў гаспадарчыя пабудовы для царквы. Ён сабе мог бы пабудаваць тут у Агародні вялізны дом, ну, хаця б вось такі, які тут будавалі ў Агародні. Ён жыў ля царквы ў драўлянай невялічкай хатцы, крытаю саломай. І вось кажу, што ён у нядзелю пасля службы у царкве яшчэ вычытваў апантаных нячыстаю сілаю, тых, у каго ўселіліся бесы. Кажу, да яго прывозілі такога вось і трымалі яго недзе 3-4 чалавекі. І вось бацюшка чытаў над ім малітву, і адсюль вось з Агародні гэты чалавек ужо ад'язджаў цалкам здаровы, праслаўляючы бацюшку Іоанна і Господа наша Ісуса Христа. Расказваць вось, што Іоанн Кармянскі, ён меў дар прароцтва, ён ведаў, што будзе наперад. І вось, калі яму исполнілася 75 гадоў, то ён сваё месца ў царкве уступіў свайму сыну, таксама Іоанну, і сказаў яму, што да цябе ў царкву прыйдзе Маці Божая, і пасля гэтага храм апусцее. І вось расказваю, што ў 1930 годзе тут у царкве з'явілася жанчына, вельмі дзіўна апранутая, і калі яе нават бачылі юнакоў у белым адзенні. Пасля гэтага здарэння вось сюды з'явілася НКВД, святара арыштавалі і адправілі ў Сібір, адкуль не вярнуўся, а храм апусцеў. Прастаяў усю Другую сусветную вайну, і вось у 1950 годзе гэту царкву падпалілі, і яна згарэла. І вось сюды падагналі бульдозеры, вакол царквы тут былі могілкі, і вось усё, што засталося ад царквы, а таксама гэтыя надмагільныя пліты, старыя крыжы, усё тут счысцілі ў роў і закапалі там. Ад могілкі, ад царквы тут не засталося і знака. І вось на месцы царквы пабудавалі вось гэты сельскі клуб, а на могілках каля клуба зрабілі танцпляцоўку.
І вось так збылося яшчэ адно прароцтва Іоанна Кармянска, таму што ён пры жыцці казаў, што у людзей аслабее вера, і яны на нашых касцях танцаваць будуць танцаваць на маёй магіле, але труна будзе моцная. Так усё і здарылася. І вось знайшлі магілу Іоанна Гашкевіча. У 1991 годзе сюды прыязджаў трактар, і кола увалілася ў зямлю. Трактар выцягнулі, паглядзелі, а там труна. Труну адкрылі, а там нетленныя мошчы, якія праляжалі ў зямлі 74 гады і засталіся нетленнымі. І вось гэтыя мошчы перавезлі ў Карму, у Святапакроўскую царкву, а на месцы вось тут, дзе была магілка Іоанна Кармянска, паставілі гэты невялічкі помнік. Святы Іоанн Кармянскі, ён быў пахаваны побач са Свята-Мікалаеўскай царквой тут, дзе ён і служыў у гэтай царкве. І вось гэты крыж паставілі ў памяць аб той Свята-Мікалаеўскай царкве. І вось па царкоўным паданні лічыцца, што на месцы знішчаных храмаў службу правяць анёлы гасподнія. І сюды можна прыходзіць таксама, як і ў дзеючы храм, каб памаліцца Богу. Все на земле для нас живущих Творцом сотворено не зря. О, посмотри, оратор лгущий на эти краски октября. Зарю кленовую встречая, покров снимаю с головы. И кто же может, не печалясь, стоять у гибнущей листвы? Ёсць у Карме, панове, яшчэ такія месцы, куды прыходзяць людзі з паклонам. І вось гэты помнік паставілі мясцовыя жыхары ў памяць аб загінуўшых земляках падчас Другой сусветнай вайны, вызваляючы зямлю ад фашыстаў. На позиции девушка провожала бойца. Темной ночью простилась на ступеньках крыльца. И пока за туманами видеть мог паренек, на кошке на девичьем все горело огонек. У Карме нарадзіўся і вырас знакаміты беларускі народны пісьменнік Іван Петрович Шамякін. Іван Петрович Шамякін таксама змагаўся з фашыстамі на вайне, і ў сваіх творах ён шмат пісаў пра вайну, а таксама і пра сваіх землякоў, пра Карму. І вось у Карме Івану Петровичу паставілі вось гэты помнік. Карма, калісьці, панове, гэта быў цэнтр кармянскай воласці. Ну і, канешне, тут знаходзілася і ўласное праўленне, і дзеля гэта спецыяльна быў пабудаваны дом. Вось тут і засядала мясцовае кіраўніцтва. Ну, значыцца, а пасля ўжо рэвалюцыі тут у гэтым доме размясцілася кармянская школа, пасля тут быў кармянскі музей, ну а пазней экспанаты гэта музея частку забралі ў Добруж, штосьці разабралі тут кармянцы, будынак валаснога праўлення запусціў, а пасля і прыйшоў у заняпад. Але пры гэтым не страціў свайго гістарычнага значэння. І вось Карма, панове, гэта радзіма не толькі народнага пісьменніка Беларусі Івана Шамякіна. Гэта радзіма героя Савецкага Саюза генерал-лейтенанта Терешкова. Тут нарадзіўся і вырас знакаміты беларускі мастак Шаўчэнка. Ну, а памятаеце такую кінастужку дзіцячую, якую усе глядзелі, гэта «Кортик», «Бронзовая птушка». Дык вось рэжысёр, панове, гэтай стужкі Калінін таксама родам з Кармы. І было, панове, вельмі добра, калі вось кармянцы адрадзілі тут вось ўсё ж такі музей у гонар сваіх землякоў. І я думаю, што шмат хто з Беларусі, і не толькі з Беларусі, з задавальненнем бы наведаў гэты кармянскі музей.
Добруская карма, панове, гэта, ну, калі можна так сказаць, гэта адна з крыніц беларускіх талентаў. І дай жа Бог, каб гэтая вось крыніца была невычарпальнай. Да пабачэння!